Працуе конвейер, я просто не могу ничего комментовать. Ну, 30 тысяч, 30 базовых, это мусіць больше, как моя месячная пенсия, ну, гады за 2, може, выплачу, так? Я просил, каб по 10% не более вылічалі. Что до другого суду, ну, это можно разглядать як, ну, это не перамога, але откладание суду тут. Это звычайнае дзеянне суддзі паводле артыкула 11.3 працэсуальна-выканаўчага кодекса аб адміністрацыйных правапарушэннях. Паколькі пратакол утрымлівае некарэктныя факты, прыкметы і лжэсведчанняў, ён накіроўваецца назад у орган, які яго склаў, у нашым выпадку савецкі РАОС. Ён павінен на працягу 10 дзён скарэктаваць тое, што ў пратаколе зроблена непрафесійна, і працэс павінен быць узноўлены.